кветкамі райскімі іх уяўляюць, любяць іх людзі і праслаўляюць. Сонейка зяе над імі ад радасці, німб залаты, знак набожнасці, святасці. Колькі святых на зямлі нарадзілася, шмат нібы зорак на небе з'явілася. А на радзіме маёй сінявокай колькі святых. Мы на нашым уроку будзем узгадваць, вяночкі ім плесці, будзем спяваць ім святочныя песні, што называюцца як? Трапарамі. Вырасце дружба, няхай паміж намі, прыкладам стануць нам людзі святыя, добрыя, шчырыя, вечныя, тыя, хто паслужыў і радзіме, і Богу. Звернемся, дзеці, па іх дапамогу. Наша прыгожая радзіма нездарма называецца Беларуссю. Белая значыць светлая, чыстая, святая. Святая наша радзіма, наша матуля Беларусь. А чаму? Бо нарадзіла яна і ўзрасціла шмат нам вядомых і невядомых святых людзей. А хто такі святы чалавек? Гэта той, хто любіць Бога, любіць і таму ва ўсім Бога слухае. Так, як дзеці павінны слухаць сваіх маму і тату. І за паслухмянасць, вернасць, любоў Гасподь надзяляе сваё дзіця асаблівым дарам. Яшчэ тут, на зямлі, святы чалавек можа тварыць сапраўдныя цуды, канешне, з вялікай Божай дапамогай. Такі чалавек суцяшае людзей у цяжкіх момантах, ацаляе хваробы, развейвае смутак будзённы. І самае галоўнае, святы чалавек прыкліканы несці ў свет святло, прасвячаць, вучыць іншых людзей, паказваць на сваім прыкладзе ім, што быць з Богам ва ўсім, жыць з Богам, слухаць Яго, любіць – гэта самае вялікае шчасце. Вось пра такіх шчаслівых людзей з нашай святой беларускай зямлі мы з табой пагаворым сёння. Канешне, пра ўсіх мы не паспеем сказаць, але пра тых, пра каго даведалася я сама, калі была такая, як ты сёння, маленькая. Хто і чым закрануў і прасвяціў маё сэрца, каму малюся і звяртаюся я па дапамогу кожны дзень. І веру, што тыя верныя, добрыя, шчырыя людзі, святыя беларускай зямлі, пра каго ты пачуеш сёння, стануць і для цябе вернымі, добрымі сябрамі. Гораду Полацку умацаванне, падмога, стоп, сцяна і забора. Як немагчыма без сонца жыць, так нам без гэтага дару не быць. Без якога дару? Канешне, без дару асветніцы Ефрасіні Полацкай, беларуская святая, якая навучала усіх душевнай чысціні, цялеснаму супакаенню, хадзе спакойнай, голасу засяроджанаму, слову дабрачыннаму, ядзе і піццю маўкліваму,
у адносінах да старэйшых быць пакорлівымі, а мудрых слухаць, да роўных і меншых любові не крывадушнай, менш казаць, а болей разумець. Такія залатыя правілы перадае нам святая беларуская Ефрасіня Полацкая. А што ты памятаеш пра святую Ефрасіню Полацкую? А дапаможа нам з табой узгадаць гэтую святую наш вядомы беларускі пісьменнік Уладзімір Караткевіч. У яго багатай кнізе, сапраўднай энцыклапедыі беларускага народа «Зямлі пад белымі крыламі» мы з табой знаходзім раздзел, які называецца «Полацкія фрэскі». Паглядзі, калі ласка, на мой дзіцячы малюнак. Ефрасіня Полацкая трымае ў руках крыж, трымае ў руках валошкі, а ўдалечыні царква, Спаса-Ефрасінеўская царква. А што пра гэты храм і пра полацкія фрэскі напісаў Уладзімір Караткевіч, давай з табой прачытаем. Калі сонца праз невялікія вокны трапляе ўнутр сабора, фрэскі загараюцца бляклай чырванню і ржавым золатам, нібы праз залаціста-карычневую празрыстую ваду лясных рэк глядзяць на вас нечалавеча вялікія задумлівыя вочы вашых продкаў. Глядзяць і вочы самой Ефрасіні Полацкай. Давай ад усяго сэрца папросім яе дапамогі. Святая, преподобная маці Ефрасінья, малі Бога о нас. Больш за 100 гадоў таму у вёсачцы Сіўрукі Гомельскага раёна Гомельскай вобласці з'явілася на свет дзяўчынка. Яе назвалі ў гонар святой преподобнай Марыі Егіпецкай. Нарадзілася дзяўчынка з хворымі ножкамі і не магла хадзіць, але Бог надзяліў яе залатым сэрцам і залатымі рукамі. Яшчэ ў дзяцінстве навучылася Марыя прыгожа шыць, вышываць і абшывала ўсіх вясковых суседзяў. Мілая, ласкавая, да ўсіх прыветлівая і добразычлівая, яна, калі вырасла, стала монахіняй, нявестай Христовай, прыняўшы пострыг з імем Манефа. І хоць ніколі не ўставала на ножкі, больш за ўсё на свеце любіла быць у храме, удзельнічаць у святых таінствах і хрэсным ходзе. Яе неслі на плячах адразу за іконай. Матушка Манефа трымала ў руках агнічку ці свячу, глядзела на сіготкі агеньчык і ціха малілася, падпяваючы хор. Падчас вайны да яе звярталіся людзі з пытаннем пра сваіх родных. Ці вернуцца воіны да хаты? Спагадала матушка Манефа ўсім, спачувала, хто пытаў яе, і часам не раскрывала горкую праўду, каб не плакалі жанчыны і дзеці. Мудрая матушка дзеткам казала, каб добра вучыцца, трэба 12 разоў штодзень паўтараць малітву, песню Богородицы. Богородице, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила, еси душ наших. Вера без спраў мёртвая, гэтыя словы са свяшчэннага пісання любіў паўтараць яшчэ адзін беларускі святы, чыю памяць мы адзначаем 31 мая штогод. Гэта святы праведны Іоанн Кармянскі або святы бацюшка Іоанн Гашкевіч.
Ён таксама нарадзіўся ў сям'і свяшчэнніка, таму з дзяцінства бываў у храме, дапамагаў свайму тату Панамары ў алтары. Служыў Богу і служыў любою людзям. Калі вырас і стаў свяшчэннікам, бацюшка Іоанн меў вялікую ласку да ўсіх, хто да яго звяртаўся. І, канешне, да сваёй сям'і, а Бог яго надзяліў 7 дзеткамі. З матушкай Марыяй яны разам выхоўвалі і вучылі дзетак дабрыні. Таму некаторыя з яго дзетак таксама сталі свяшчэннікамі. А яшчэ з бацюшкам Іоаннам аднойчы адбылася такая гісторыя цікавая, калі ён аддаў сваю карову удаве. Як гэта адбылося, зараз ты даведаешся з майго верша і ўбачыш на маім дзіцячым малюнку. Аднойчы да яго прыйшла ўдава. Пажалілася, дзеткі галадуюць. А бацюшка душой пашкадаваў няшчасную жанчыну маладую. «Бяры маю карову», – кажа ёй, «хоць будзе вам якая дапамога. Ёсць я, кармілец матушкі маёй і дзетак нашых, а ў цябе нікога». Няёмка, але бацюшкаў наказ выконваць мусіць. Ён благаслаўляе, бо ведае, што ў самы цяжкі час Гасподзь яму таксама паспрыяе. І выгадаюць дзетак 7 з Марыяй мілай, мудрай жонкай маці. Любоў пакрые ўсе нягоды іх прачыстым амафорам Божай маці. І сёння людзі памяць берагуць, пад хату ў мае птушкі прылятаюць, і ў манастыр сцякаюцца, ідуць, да дамавінкі дзетак прыкладаюць, да бацюшкі, каб ён пашкадаваў, замовіў слоўца прад прастолам Божым і дапамогу шчодра падаваў. Малітва праведніка многа можа. Святче Боже, Отче наш праведний Иоанне, пресвитере славне стада Христова, свято житие Твое совершив, даром прозрения и исцеления Господь Тя одари. И ныне, нетленным телесем с нами пребывая, моли Христа Бога нашего, да спасет Господь души наши, почитающих блажение, святую память Твою. От младенства восприяла веру Христову в сердце Твое, святая блаженная матушка Валентина. 6 лютага праваслаўная царква адзначае памяць яшчэ адной святой, блаженнай Валентины Мінскай. Яна таксама нарадзілася і вырасла ў сям'і свяшчэнніка, айца Фёдора Сулкоўскага. Таму з маленства любіла храм Божы. Калі Валюшцы было 5 гадоў, яна прынесла з лесу маленькую елачку і пасадзіла яе каля царквы. Старанна рупліва палівала елачку і малілася. Малілася Господу, прасіла, каб дрэўца вырасла. Елачка расла, і ў выніку па малітвах маленькай дзяўчынкі елачка вырасла незвычайная, яна склала свае ялінкі крыжападобна. А каля царквы, дзе вырасла елачка,
Напэўна, хадзіў святы Мікола Цудатворац, таму што царква была у гонар гэтага святога. А можа, сам Мікола Цудатворац, для дзетак праваслаўных Дзед Мароз, да той царквы мікольскай на падворак дзяўчынцы Валі ёлачку прынёс. Яна взяла на ручкі прыгажуню, зялёны вожык лесам аддаваў, прыціснула, як лялечку жывую, чаканне свята Божага Раства. А яснай ночкай зорачкі свяцілі, дзяўчынка не магла пад іх заснуць. Ёй таямніцу Божую адкрылі пра ёлачку, не ў лес назад вярнуць і не пакінуць вязніцу ў хаце, а пасадзіць яе каля царквы, дзе Валін тата Фёдор настаятель. Там будзе рай яліначкам жывым. Таму і на іконе гэтая святая, дзіўная, трымае ялінку ў руках. І заўсёды да матушкі Валянціны можна звярнуцца, і яна пачуе: «Услыши нас, недостойных, блаженная Валентина, и принеси наше моление ко престолу Всевышнего, да с радостью восхвалим Пресвятую Троицу, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь». Калі мы з табой уважліва паглядзім на ікону ўсіх беларускіх святых, то адразу у першым радочку заўважым маленькага хлопчыка. Гэта немаўлятка, святы мучанік Гаўрыіл Беластоцкі. Нарадзіўся ён у далёкім 1684 годзе у сям'і вельмі добрых сялян Пятра і Анастасіі. Нарадзіўся 22 сакавіка у дзень 40 мучанікаў. І сам, птушачкай, перацярпеўшы страшныя мукі, паляцеў да Бога, жаўранак маленькі. Маленькі хлопчык, немаўлятка, з іконы любіць паглядзець, як я запальваю лампадку, як пачынаецца мой дзень, пра што падумаю, якую малітву першую спяю, а можа ціха пасмуткую і слёзы ціхія пралью, і папрашу яго падтрымкі на слізкіх поступах жыцця. Хачу да Господа у абдымкі з табой, шчаслівае дзіця. Да святога хлопчыка Гаўрыіла Беластоцкага моляцца ўсе матулі за сваіх дзетак. Давай і мы памолімся за ўсіх дзетак і за ўсіх бацькоў. Святы мучнік, младзенец Гаврииле Беластоцкі, моли Бога о нас. Почти Господь белорусский край святыми Ему благоугодившими, святители, мученики, преподобными и праведными, верно Господеве послужившими, и мзду трудов приявшими, к тем же ныне и мы вопием, о нас молитесь ко Господу, да в вере и делях плод добр принесем. За собой пасцяжына цывускай клічуць меншага браціка ў рай. Все святые зямлі беларускай Бога моляць за родны наш край.